Ну не маглі ў 2026 годзе распрацоўшчыкі зарабіць сярэдні ўзровень складаным. Ну не той зараз час. Таму ў рэмейку готыкі 2001 года бяру адразу высокі, каб адчуць хоць нейкае супраціўленне ад гульні і не згубіць, як гэта часта бывае, да яе цікавасць праз пару гадзін. Мяне хапіла на недзе каля 6 гадзін. Наведаў пару лакацый, але сусвет настолькі негасцінна ставіўся паўсюль, што быў я вымушаны як сапраўдны казуал зменшыць складанасць. А зменшыць можна толькі распачаўшы спачатку. Далёка зайсці па сюжэце ў мяне не атрымалася, я больш часу марнаваў на спробы забіць хоць пару монстраў, таму моцна не перажываў. І вось цяпер я нарэшце гатовы расказаць вам праўду пра рэмейк готыкі, якую ніхто не скажа. Арыгінальная готыка выйшла ў 2001 годзе і была адным з прадстаўнікоў, ужо пачаўшых тады адыходзіць гульняў старой школы. Бо гэта фэнтэзійны РПГ з цьмяным і недобрым сусветам, адсутнасцю банальнай лаяльнасці да гульца і чарговым эксперыментам з кіраваннем, вядома, не ў бок спрашчэння. Усё гэта разам з вялікай кучай зэкаў і карыснай для дзяржавы магічнай рудой, якую яны здабывалі, было памешчана пад магічны купал, які павінен быў акружыць турэмную калонію. Але замест таго, каб быць простым кантрольна-прапусканым пунктам з дазволам на ўваход і выхад, праз крывыя рукі ці то магаў, ці нейкіх іншых абставін ператварыўся на жалезны занавес, які не выпускае ўвогуле ніводную жывую душу. Зразумела, што ў гэтай ізаляванай зоне былыя зэкі рэзка зарабіліся кіраўнікамі, знайшлі супольную мову з мясцовымі магамі, якія таксама захраслі тут, і усталявалі новыя парадкі ды падзяліліся на розныя лагеры. Тут дзейнічаюць законы прыроды пра выжывання таго, хто лепей прыстасаваўся, і тых, хто мацнейшы, а галоўным дэвізам з'яўляецца усіх упускаць, нікога не выпускаць. Але сістэму падачы руды наверх не зруйнавалі, бо за яе ў караля можна выпатрабаваць што заўгодна. І разам з прыпасамі іншы раз у калонію праз бар'ер закідваюць і новых асуджаных. Безыменны злачынец з невызначаным мінулым. Гэта мы. Таксама праходзім праз гэты бар'ер, дакладней нас закідваюць. І каб надаць імпульс вашай гісторыі, у рукі суюць нейкі скрутак з загадам перадаць паперу нейкаму магу ў лагеры. Калонія, у якую вы трапляеце, ужо падзеленая на зоны ўплыву. Кіраўнікоў старога лагера ўсё задавальняе, і яны працягваюць здабычу і сувязі з вонкавым светам. Існуе таксама новы лагер, дзе назапашваюць магічную руду, каб з дапамогай яе і групы магаў прабіць дзірку ў бар'еры і нарэшце збегчы. Ну і трэцяе, балотны лагер, дзе жывуць культысты, якія вераць, што Бог на імя спячы вызваліць іх, калі прачнецца. Вядома, што той спячы да іх прыходзіць выключна пад уздзеяннем балотнай траўкі, на продажы якой, здаецца, і трымаецца як эканоміка, так і вера рэлігійнай суполкі. Готыка паўстае перад намі як РПГ з адкрытым светам, дзе вы намагаецеся знайсці сваё месца паміж трыма фракцыямі. І як і арыгінал, гульня сустракае вас не толькі кулаком у зубы, але і шыратой магчымасцяў і шляхоў іх дасягнення. Проста ідзіце куды хочаце, а сюжэт вас знойдзе ў любым месцы. Каб атрымаць карту гульні, яе трэба купіць, ну ці стыбзіць. І хоць яна паказвае, дзе вы знаходзіцеся і дазваляе ставіць меткі ў цікавых месцах, у ёй няма ні компаса, ні квеставых маркераў, ну акрамя рэдкіх сюжэтных заданняў. Але пакуль вы атрымаеце сваю першую карту, яшчэ пройдзе час, дзе вы будзеце бадзяцца па свеце як сляпое кацяня. Калі той, хто дае квест, кажа, што вам трэба пайсці ў пячору каля сажалкі, вам проста, трэба здагадацца, пра якую сажалку ідзе гаворка. Можа, нават падкажуць напрамак, напрыклад, на ўсход. Тут ужо прыйдзецца арыентавацца па сонцы, дзякуй хоць не па імху на дрэвах. Часам NPC праводзіць вас да месца прызначэння, і гэта выдатна, таму што калі яны забіваюць усіх звяроў па дарозе, вы атрымліваеце за гэта досвед. І, напрыклад, прайшоўшы ад старога лагера ў балотны, я атрымаў цэлы ўзровень, ні разу не дастаўшы свайго амаль драўлянага мяча. У калоніі шмат дзікіх жывёл, і ўсе яны хочуць вашай смерці. Спачатку вас сустрэнуць буйныя агрэсіўныя краты і падлаеды, але гэтага досыць, каб папіць вашай крыві і нерваў. Уцякаць і перазагружацца будзем шмат, і
далей даволі доўга, пакуль не навучыцеся ухіляцца і не знойдзеце нармальную зброю і нарэшце не палепшыце свае навыкі. Біцца з людзьмі на пачатку таксама непроста, бо яны часцей у брані і сваімі пукалкамі вы іх не заколупаеце. Праўда, пры гэтым і вас не заб'юць, а проста абабяруць непрытомнае цела. Але да такога я раю не даводзіць і перазагружацца. На пачатку лут і магічная руда вельмі каштоўная, каб проста з імі развітвацца. Также яно працуе ў адваротны бок, іншых персаў можна проста адлупцаваць і абабраць, а забіць толькі па жаданні. Ну і вядома, лепей гэта рабіць у цёмным лесе, а не на вачах у вартавых. Проста ісці ў поле, біць падлаедаў, каб паляпшацца, не самая добрая ідэя. Лепш рабіць першыя квесты ў горадзе, досвед за які дапаможа хоць крышачку падрыхтавацца да сутычак у дзікай мясцовасці. Кожная фракцыя ў любым з лагераў захоча вас выпрабаваць перад тым, як запісаць у свае шэрагі, так што заданняў хопіць паўсюль. Навучанне не адбываецца недзе ў наладах, а каштуе грошай у адмысловых спяцоў, якіх яшчэ трэба знайсці. А акрамя як руды аплачваецца гэта пунктамі навучання, якія вы атрымліваеце пры падвышэнні ўзроўню. Акрамя відавочных скілоў, валоданне мячом і лукам ёсць і такія, як, напрыклад, палепшанае плаванне ці лазанне па стромкіх сценах. Але калі вы не сустрэнеце самотнага дзядзьку на беразе прыгожага мора, то пра існаванне такой магчымасці можна нават і не даведацца. Я яшчэ не гаварыў, але тут усё чартоўскі прыгожая. І вада, і як яна амывае купал, і вунь нейкія рэшткі карабля. Да іх, дарэчы, можна сплаваць, каб пашукаць якіх затанулых скарбаў. І кожнае паляпшэнне заўважна змяняе вашыя здольнасці ў бойках. Пацэліць з лука робіцца нашмат прасцей, удары мячом спрытней, ну і гэтак далей. І калі зброю і навыкі можна здабыць, то відавочна найлепшая браня ёсць толькі ў фракцыі і прыйдзецца папацець, каб уступіць у шэрагі і нарэшце атрымаць нешта лепей за анучы, у якія вы апранутыя. І трэба адзначыць, што тут няма добрых ці злых фракцый. Кожная з іх мае свае відавочныя недахопы, і далучэнне да адной цалкам змяняе стаўленне іншых да вас, так што абіраць трэба з розумам. Хоць сеттынг і сюжэт застаюцца знаёмымі па арыгінале, бой адно з ключавых змяненняў у рэмейку. Кіраванне лепш за арыгінальнае, гэта проста факт. Хоць дзяды, вядома, скажуць, што ў гульні 2001 года ўсё ок, проста вы ўсе астатнія крыварукія пестуны. Так што пенсіянеры могуць нават уключыць хардовы рэжым з комба-атакамі, але я яго нават не спрабаваў, бо мне і так было досыць выпрабаванняў. Іншая відавочная змена, як усё выглядае. Гэта тое, да чаго ў мяне зусім няма ніякіх прэтэнзій. Прыгожа, сакавіта, лакацыі разнастайныя і не нудныя. Толькі ў гарадах можна пазаблытвацца, а балотны лагер дык зусім тапаграфічнае пекла, але гэта наступствы геймдызайну арыгіналу. Я не параўноўваў, наколькі тут адзін у адзін стаяць хаты так жа, як і там, але думаю, супер далёка яны не адыходзілі. Усе горы, дрэвы, брудныя сцежкі, хаціны выглядаюць вельмі дэталёва, і вы можете бачыць іх у розных надвор'ях ад ліўня да сонечных дзён. А навальніца ўначы гэта асаблівая прыгажосць. І калі я кажу ўначы, гэта не тое, што крыху сцямнела, а вы літаральна нічога не бачыце і бегаеце з паходняй, каб хоць не зваліцца з якога ўцёса. З мінусаў, напэўна, нагрузка на жалеза, але я ўключыў DLSS і мяне не турбавалі ні фіпісы, ніякія праблемы. Мяне моцна ў прынцыпе не хвалюе наяўнасць гэтага дапаможніка. Хаця для некаторых гэта можа быць асобным пунктам для прэтэнзій. Ну і другі мінус, у вельмі сакавітым і напоўненым мадэлямі асяроддзі месцамі вельмі складана зразумець, што інтэрактыўна, а што не. Патрэбную расліну ўбачыць, калі яна без яркай кветкі, можа быць вельмі складана. Але там, здаецца, ёсць нейкая налада, якая з гэтым можа дапамагчы. За ўсімі гэтымі прыгожымі дэкарацыямі і шматлікімі варыянтамі развіцця персанажа і сюжэта хаваецца вялікі і жудасны монстр. Багі. Мне часцей шанцуе ў гульнях, і калі пішуць пра багі, якія блакуюць квесты ці руйнуюць праходжанні, пра гэта даведаюся толькі з каментарыяў ці гнеўных рэцэнзій у Steam. Але ж тут я сустрэў іх столькі, што нават ёсць падазрэнні, ці не зарабілі аўтары гульні паглыблення ў рэтра-геймінг настолькі рэалістычным, што накідалі ўсе гэтыя прыколы кучамі на ўсе лакацыі. Пералічу толькі частку таго, што я сустрэў. Блок на сюжэтным квесце, дзе не запускаўся сюжэтны дыялог, хоць я нават перазагружаў і паўгадзіны рабіў усё нанова. Як я выйшаў з сітуацыі, дыялог проста запусціўся пасля некалькіх перазагрузак сам па сабе. Гэты дзядзька, які вёў мяне да квеставага пункта захрэс на мосце, і ніяк не выпіхваўся далей, толькі перазагрузка дапамагла. І частая вось такая драбяза, як воўк, які быў і раптам знік.
Напэўна, я падышоў да гульні з вялікім авансам, калі такое разам усё ж працягваеш дараваць. Ну, не дараваць хутчэй, а дапускаць як недарэчнасці. Але і цярпенне і аванс усё ж такі маюць абмежаванні, і вішенка на гэтым усім. Я не дапрайшоў гульню, бо ў чарговы раз у 4-й главе сустрэўся з поўным блокам квеста. Бо NPC не хацеў са мной гаварыць пасля выканання яго задання. Інтэрнэт падказаў у чарговы раз, што хутчэй усяго трэба зноў перапрайсці папярэдняе заданне, і я зразумеў, што гульня безумоўна класная, але я проста не хачу зноў біцца з праграмнымі памылкамі. І далей не пайшоў, хоць гэта відавочна ўжо блізка да фіналу. Мая вам парада, як і парада распрацоўшчыкаў, дарэчы, у падказках часцей захоўвайцеся, бо быць бядзе. І рабіце не толькі аўтасейвы, а і звычайныя, як бэкапы на важных момантах. Магчыма, калі вы будете гуляць, яны ўсё ўжо адрамантуюць, але сцеражонага сейф сцеражэ. Напэўна, з усяго спісу, што звычайна здараецца ў гульнях, я толькі што у тэкстурах не захрасаў. Ну і не сустракаў я багаў у адным новаўвядзенні, якім стала сістэма узлому замкоў, і яна надзіва складаная і цікавая. Некаторыя атрымаецца проста наторкаць, некаторыя ледзь не запісваць паслядоўнасць, а некаторыя я такі кідаў неадамкнёнымі, бо не хапала ўжо нерваў і мазгоў, напэўна. І гэта цалкам упісваецца ў логіку гульні, што вы тут не толькі гуляеце самі па сабе без відавочнага ваджэння за руку, але яшчэ і абавязкова павінны месцамі пакутаваць. Але сярод усіх складанасцяў, акрамя багаў, якраз і хаваецца ізумруд таго, што вы самі гуляеце ў готыку. Ніхто не робіць гэта за вас. Калі нешта трэба знайсці, гэта робіце вы, а не маркер на карце. Калі трэба дагадаць загадку, таксама да ўсяго трэба датумкаць самому. Але квесты скручаны ў сапраўдны клубок, дзе ўсё звязана паміж сабой, і пачаўшы нават з іншага лагера, вы ўсё роўна прыйдзеце да важных падзей, але магчыма ў зусім іншай ролі і з іншым досведам. Праўда, каб гэты досвед атрымаць, прыйдзецца бегаць паміж лакацыямі, як дурныя тэлепорты з'явяцца значна пазней. А каб не задушыцца ад бегатні, можна навучыцца ездзіць на тых самых падлаедах. Але пра такую магчымасць вы можаце даведацца толькі паміж іншым у дыялогах, і толькі ўскосна нехта аброніць, што нейкі чалавек жыве з жывёламі недзе там каля чагосьці. Ідзі карацей шукай сам. А той дзядзька дык увогуле будзе вам адмаўляць, пакуль вы яго не задзяўбеце сваімі пытаннямі, ці гатовы ён навучыць вас ездзіць. А як зразумець, што яго проста трэба 5 разоў спытаць адзін той жа варыянт дыялога? А ніяк. Ці вы павінны аднекуль гэта ведаць, ці ад няма чаго вы проста вырашылі дадзяўбсці гэтага NPC. Мне здаецца, гэта чартоўскі імерсіўна, і готыка менавіта і складаецца з такіх квестаў і заданняў. І напрыканцы дадам тое, што ў гульні сапраўды дастаткова гумарыстычных момантаў, як, напрыклад, чал, які вырашае проста за вамі хадзіць, упэўнены, што вы цяпер з ім адна банда, ці другі тып, які захацеў мець сваю хіжыну ўнутры старога лагера. Паставіў яе пасярод дарогі, і пакуль быў на працы, нехта прабіў роўна скрозь дом 2 праходы, і там цяпер увесь час ходзяць людзі, а гаспадар злуецца, што зладзілі з хаты прахадны двор. Мне здаецца, такія моманты даволі забаўныя і атмасферныя. Да гэтага дадам, што дыялогі нават з выпадковымі NPC могуць несці ці прыхаваны цікавы квест, ці проста забаўны дыялог, і ў адрозненне ад большасці сучасных РПГ кожная размова напоўнена сэнсам, а не зроблена, абы вам не рабілася сумна кожную секунду. Готыка ремейк — гэта не перафарбаваная класіка, а асобная дабротная праца. Просты інтэрфейс, просты набор паляпшэнняў персанажа, адсутнасць кастамізацыі, невялікая колькасць зброі, брані і чараў, але за гэтым вялікая колькасць варыянтаў праходжання і адыгрышу, вясёлыя сітуацыі, дыялогі, гераічныя выратаванні, цяжкія бойкі і клубок квестаў, скручаных у гісторыю, якая аказваецца нашмат глыбей, чым падаецца спачатку. Як сучасны праект, чалавека без досведу старых ролевых гульняў і старога геймдызайну, і гаворка не абавязкова пра готыку, можа і не зачапіць сваёй месцамі тапорнасцю. Без прыгожых боек і там крывавых слоўму-дабіванняў, без знахшыбальнай кінематаграфіі. Лёгкія 8 балаў, магчыма, і варта было бы паставіць, але відавочная нібы архаічнасць адпудзіць многіх патэнцыйных геймераў, робячы яе хутчэй добрай жанравай забавай, чым прэтэндэнтам на сусветны хіт. Ну і сапраўды, нездаровая колькасць багаў усё ж накладвае адбітак на ўспрыманне гульні, на мой погляд, можна пачакаць, пакуль падшаманіць. Як бы супярэчліва не гучала, але нягледзячы на праблемы і немагчымасць прайсці да канца, я сапраўды лічу яе класнай і атмасфернай, проста забагаванай. Ну а калі збірацеся гуляць, трымайце кошык сейваў і рыхтуйцеся перапраходзіць квесты і эпізоды. Дзякуй вялікі за прагляд, спадзяюся, вы прыемна правялі гэты час і з задавальненнем пачытаю вашыя меркаванні і гісторыі пра знаёмства з
готыкай. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Для далейшага развіцця праекта мне вельмі трэба ваша дапамога. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале шмат іншага. Усе спасылкі ў апісанні. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.